Сябры, прывітанне, з вамі я, ксёндз Вячаслаў Барок, і сёння адкрыю вам тайну. Мая настаўніца зэк. Да я і сам за кратамі сядзеўшы. Сапраўды я маю нетыповы досвед, а менавіта у 2020 годзе 10 дзён знаходзіўся за кратамі ізалятара часовага ўтрымання пры віцебскім СІЗА-2 па вуліцы Гагарына. Аднак, азіраючыся на тыя падзеі і ацэньваючы сённяшнія, хутчэй скажу, што гэта заканамернасць, чым нейкае дзіва. Бо сёння там сядзіць мая быўшая настаўніца сярэдняй школы нумар 3 у Мёрах Сціпулёнак Эма Антонаўна. Пра яе пойдзе гаворка. Але адразу хачу вам прыгадаць, калі хтосьці не падпісаны на гэты канал, то падпішыцеся, і мы будзем разам з вамі разважаць пра хрысціянства ў сучасным свеце. Сапраўды гэта вельмі і вельмі цікава, асабліва калі мы жывем у Беларусі і зусім непроста быць хрысціянінам. А той, хто трымаецца гэтай веры хрысціянскай, трымаецца прынцыпаў, мае ўсе шансы, каб за кратамі апынуцца. Так вось, спрабуючы ў памяці аднавіць падзеі 30гадовай даўніны, калі вучыўся ў школе, прыходжу да высновы, што ў сённяшніх беларускіх рэаліях няма нічога дзіўнага, што пенсіянерка, настаўніца знаходзіцца за кратамі, што яна там апынулася. Не таму, што настаўніца з крымінальным адхілам, але таму, што з намі усімі штосьці не так. У нашай краіне ўсё адно як бы двоечнікі помсцяць тым, хто добра ў школе вучыўся. Эма Антонаўна выкладала беларускую літаратуру, а таксама часова і рускую. Яна была настаўніцай з моцным духоўным стрыжнем. Яна была сапраўднай. Крывадушніцтва і прыстасавальніцтва было абсалютна чужое для яе. Я, канешне, не ідэалізую яе як чалавека, бо па моладасці яна была камуністкай, працавала ў райкамі партыі. Але разам з тым, чаму я наогул пра гэта узгадваю, бо разам з тым ніхто, у каго б я не пытаўся сёння, не засведчыў аб тым, што яна пераследавала дзяцей у школе з-за іх рэлігійных перакананняў. Па рэлігійных матывах пераследу з ейнага боку не было. А вядома, як непроста было дзецям у 80-тыя гады вытрымоўваць ціск з боку тых настаўнікаў, якія шчыравалі ў атэістычным выхаванні. Некаторым такая вернасць каштавала вельмі шмат здароўя. Але тут не аб гэтым мова, але аб тым, што Эма Антонаўна не запэцкалася ў той бруднай справе, была здольная не нашкодзіць чалавеку. І гэта вельмі цэнна. Асабіста ж сам магу прыгадаць, з якой павагай яна ставілася да іншадумства сваіх вучняў. І нават я б сказаў, што мае рэлігійныя перакананні, якіх я ніколі не хаваў у школе таксама, да іх яна падыходзіла з велізарным шацункам. Зрэшты, як потым высветлілася, гэта і не дзіўна было, бо яна сама выхоўвалася маці каталічкай і, вядома, сама настаўніца, як узгадваюць яе пазнейшыя вучні, таксама наведавала каталіцкі храм. Сёння
у розных сродках масавай інфармацыі у яе бок гучыць вельмі шмат добрых пазітыўных словаў. Вучні прыгадваюць яе як прынцыповую і аўтарытэтную. Хтосьці узгадвае пра атрыманую ад яе бясплатную паслугу рэпетытарства. Падазраю, такое яна рабіла выбарачна, ці то больш здольным вучням, а можа для бяднейшых аказвала такія паслугі, пераказвала свае веды дадаткова і за гэта не брала грошы. А я ж хачу узгадаць толькі адно, што яна заўсёды, дзякуючы літаратуры, вучыла нас думаць, аналізаваць, знаходзіць прычынна-паслядоўную сувязь паміж тым, што ёсць, што было, што будзе, ды даваць самастойную маральную ацэнку паводзінам розных літаратурных герояў. Зрэшты, я ад яе акурат пачуў пра тое, што існуе такі твор, як 1984. Гэта вельмі блізкі твор для нашых рэаліяў сучаснай Беларусі. І на яго яна вельмі моцна звяртала увагу і раіла прачытаць, каб у жыцці ўсіх нас раптам не было бяды. Відавочна, у мёрах не ўсе прачыталі гэту кнігу, бо бяда ўсё ж здарылася. І невінаватая, заслужаная настаўніца, пра якую можна, не спыняючыся, гаварыць шмат добрага, апынулася за кратамі. За што? Ды за тое, што напісала каментар, дала маральную ацэнку забітаму ва ўласнай кватэры невінаватаму Зэльцеру. Невінаватаму, кажу, таму што суда не было. Мы не можам сказаць, што ён вінаваты. І дапускаю, дала ж таксама маральную ацэнку і забойцам. На жаль, я не мог прачытаць, што ж такога настаўніца напісала. Аднак упэўнены, што там не магло быць чагосьці супрацьзаконнага. Яна проста, як настаўніца, ацаніла паводзіны вось гэтых персанажаў. Ці ж на гэта не мела права? На маю думку, мела. Яна настаўніца. Яна павінна даваць маральную ацэнку тым ці іншым персанажам. А навошта тады настаўнікі, калі не будуць гэтага рабіць? А праваахоўчыя органы, замест таго, каб паслухаць, так бы мовіць, экспертнае меркаванне, пасадзілі за краты настаўніцу. Ведаеце, беда нашага грамадства сёння ёсць у тым, што мы перасталі слухаць настаўнікаў, якія вучаць нас думаць. Ну і, на жаль, на службу ў сілавыя структуры, падаецца, усё часцей прымаюць тых людзей, якія не чыталі кніжак і не навучыліся ў школе думаць. І вось пакуль найлепшых настаўнікаў трымаюць за кратамі, няхай ніхто не думае, што грамадства ў Беларусі развіваецца эвалюцыйным шляхам. Не стварайце сабе ілюзій. Настаўнікі за кратамі сведчаць аб тым, што мы, як грамадства, звярнулі у тупік. Напрамак такі абралі, тупіковы. Мы даградуем. Тут няма ніякай эвалюцыі. А такі шлях непазбежна прывядзе да выбуха. Так як кожны гнайнік на целе раней ці пазней прарывае, так і гнайнік беззаконня на целе беларускага грамадства не будзе расці вечна. Яго прарве, грамадства ачысціцца.
гэты працэс балючы, непрыемны, ён часам выклікае сорам і агіду, але ён непазбежны. У Беларусі ёсць настаўнікі, якія фальсіфікуюць выбары, заганяюць дзяцей у БРСМ, так бы мовіць, абслугоўваюць рэжым. А ёсць і такія, якія вучаць дзяцей думаць, рыхтуюць вучняў да адказнага жыцця ў грамадстве і нават будучы на пенсіі, дбаюць пра людское выхаванне. На жаль, сёння шмат такіх настаўнікаў, як Эма Антонаўна, церпяць пераслед, і немала з іх пазбаўленыя волі. У гэтай сувязі я прыгадаю, што для хрысціяніна роля настаўніка мае асаблівы сэнс. Господ на старонках Бібліі сам параўноўвае сябе з настаўнікам. У кнізе Другазаконня нагадвае: «І ведай у сэрцы тваім, што Гасподзь, Бог твой, вучыць цябе, як чалавек вучыць свайго сына». Гэта раздзел 8, верш 5. Так вось, з удзячнасцю перад Господам за тое, што Ён навучыў нас і зрабіў гэта, між іншым, таксама пры дапамозе настаўнікаў у школе, я прашу вас, сябры, падтрымайце настаўнікаў за кратамі. Падтрымайце Эму Антонаўну. Слаць дапамогу за краты ці ў выглядзе лістоў, матэрыяльнай дапамогі, грашовых пераводаў – гэта ўчынак, наскрозь прасякнуты духам хрысціянства. А таму, калі хтосьці асабліва на двойкі вучыўся, так вось выправіце свае двойкі, каб перад Господам атрымаць выдатна. Сябры даслухалі да канца, пакідайце каментары, дзяліцеся відэо ў сацыяльных сетках, памятайце пра людзей за кратамі. З намі праўда і Бог, жыве Беларусь, да новых спатканняў з Богам.